ДНК. Древа нашей культуры. Вітаю, сябры! На адной хвалі з вами Ксенія Сітнік. У мінулы раз мы закранулі вялікую тэму дрэвы ў беларускім фальклоры, якую не паспееш абмеркаваць у нават адной перадачы. Мы абавязкова вернемся да яе ў наступныя сустрэчы, а пакуль зробім невялікі перапынак на актуальныя каляндарныя падзеі. 22 мая праваслаўныя вернікі ўспамінаюць святога Мікалая Цудатворца, і ў бліжэйшыя хвіліны мы даведаемся, наколькі яго постаць адметная для беларускай народнай культуры, з якімі просьбамі звярталіся нашы продкі да святога, як раней праводзілі дзень яго памяці і чаму дзеці любілі дзень святога Мікалая, раскажа Таццяна Іванаўна Кухаронак, вядучы навуковы супрацоўнік аддзела народазнаўства Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Акадэміі навук. Культ святога Мікалая вельмі распаўсюджаны ў Беларусі, і святкуецца ён у нас 2 разы на год. Вясною называецца вясновы або летні, Мікола, Міколка называюць яго носьбіты традыцый. Гэта толькі па праваслаўнаму календару свята перанясення мошчаў свяціцеля Мікалая з мірлікійскіх у бар. І зімою католікі Беларусі святкуюць 6 снежня, 19 снежня па праваслаўнаму календару. Гэта зімовы называецца, Мікола зімовы. Бадай цяжка ў нашым краі і было, і зараз знайсці дом або сям'ю, дзе б не захоўвалася ікона свяціцеля Цудатворцы Мікалая. Гэтай іконай бацькі бласлаўлялі сына, калі ён браў шлюб, ішоў на службу ў войска або адпраўляўся ў далёкую дарогу. Святы Мікола лічыўся ў беларусаў ахоўнікам роду. Так гаворыць, ніхто так не ратуе на вадзе, у дарозе ці на вайне, як святы Мікола. Вопыт маёй палявой работы ў этнаграфічных экспедыцыях паказвае, што ў большасці характарыстык святога Міколы, які даюць яму самі носьбіты традыцыйнай культуры, вяскоўцы, вясковыя жыхары, заключацца ў розных варыянтах слова «цудатворца». Менавіта ў гэтай ролі ён выступае і ў легендах, замовах, жыційных тэкстах, былічках. І нават сотні аповедаў, асабліва калі хвароба была цяжкая, што з'яўляўся святы Мікола у сне і папярэджваў, што выздараве гэты чалавек, і пачыналася выздараўленне. Нават калі у самога чалавека не было такой гісторыі ці ў яго сям'і, то ўсе без выключэння інфарманты ўсё роўна чулі ад іншых, і ўсе маюць уяўленне аб яго цудатворнасці, святасці, сіле. У народнай традыцыі у нашай культуры святы Мікалай лічыцца заступнікам падарожных, дзяцей, дзяўчат на выданні, якія маліліся яму аб шчаслівым замужжы, а таксама рыбакоў і пекараў. Яго заўсёды заклікалі ва ўсіх нечаканых выпадках, неспадзяваных, калі патрабавалася яго хуткая цудадзейная дапамога. У гэты святочны дзень, таксама як і ўсе святы беларускага календара, забаранялася працаваць. Гэта найпершы знак шанавання свята, забарона на такую будзённую працу, акрамя самай неабходнай. Моладзь ладзіла танцы і вечарынкі. Шмат храмаў пабудавана на Беларусі у гонар святога Мікалая, і калі быў храм у населеным пункце, там заўсёды ладзілася прастольная, яго называлі, або храмавое свята, былі кірмашы, або ў заходніх раёнах фэсты называліся, збіраліся родныя, блізкія з навакольных вёсак, і гэта было вялікае свята. Для многіх храмаў былі крынічкі, ці на гэта свята, калі крынічка была дзесьці наводдаль ад храма, ушаноўвалася гэта крынічка. Такі прыклад, які прыходзіць хутка на думку, гэта крыніца ў Лагойску, які недалёка ад Мінска. Там і храм святога Міколы Цудатворцы, і крынічка, і расказваюць сведкі, што калі у 2005 годзе мітрапаліт Філарет асвячаў каплічку і купель, што там было пахмурнае неба, тут з'явілася сонейка і выява праваслаўнага крыжа, так распавядаюць. І шмат іншых гісторый якраз аб дапамозе святога Мікалая тым людзям, якія прасілі дапамогі і з надзеяй, верай прыходзілі ў храм, заўсёды была такая дапамога.
У беларускім фальклоры Мікола выступае таксама як заступнік земляробства, земляробаў, які клапоціцца пра ўражай, аглядае пасевы вясной, асабліва вясновы Мікола, іх папраўляе пасля зімы. Шмат такіх выслоўяў, прыказак, прымаўк на гэту тэму звярталіся да яго. Напрыклад, Мікола, Мікола, пацягні дзе гола. Калі бачылі, што няма там, усходаў, так прасілі яго. Ёсць такія валачобныя песні на Вялікдзень спяваюць. Там Мікола ў пары з Юрыем галоўныя апекуны, дарадцы, земляробаў, і іх просяць якраз аб багатым уражаі, аб садзейнічанні, каб гэты уражай вырас і яго сабраць у час. І тады, калі ўжо бываюць дажынкі, вяжуць апошні сноп, там бараду на полі пакідаюць як падзяку, і там ладзяць невялікае застолле жней, то заўсёды запрашаюць туды святога Міколу да гэтай барады. Таксама рытуальныя такія формулы, словы, напрыклад, Мікола, ідзі да нашага сала са сваім хлебам. Значыць, каб і на наступны год быў добры хлеб. І падкрэслівалі пры гэтым, што Мікола ніколі не сядзець абедаць, не сядзе без коласа. Значыць, ён будзе заўсёды спрыяць багатаму ўражаю, каб быў багаты колас, было шмат наём зерня. Таксама да Міколы прымяркоўвалася веснавая сяўба. І зноў жа прыказка такая: прыйшоў Мікола, не бойся нікога, бяры сявеньку і сей памаленьку. Лічылася таксама, што ад гэтага веснавога Міколы 22 мая пачынаюць расці хутка трава, таму рабілі, асабліва на палесе на нашым, агарожы, каб туды ўжо не заходзілі, бо будуць там касіць сена, значыць, каб не заходзілі туды жывёла хатняя і дзікія звяры. Вот лічылася, што ад Міколы забіваюць колы, так гаварылі, ад Міколы забіваюць колы. Таксама стараліся гаспадыні і жанчыны закончыць з пасевам гародніны да Міколы. Ну, яшчэ і як бы паралельна з гэтым, што агуркі вельмі добра было садзіць на Міколу, таму што ўжо пачынаецца цяпло, ад Міколы будзе цяпло і агуркі не загінуць. І на Міколу, і на Юр'я, які быў у маі таксама перад гэтым 6 мая, побач з абыходам ніваў і ўшаноўвалі пастухоў. Гэта такое свята пастухоўска называлася Мікольшчына. Ім гаспадары, гаспадыні там уручалі падарункі і ладзілі таксама невялікае застолле. Для дзяцей гэты дзень вясновага Міколы быў радасным, такім доўгачаканым, таму што лічылася, што можна ад гэтага дня ўжо пачынаць купацца. Гэта ўжо не будзе шкодна для здароўя. Цікава таксама такі цыкл святых, што пачынаюць купацца на Міколу і пасля Іллі нельга. Пасля Іллі ўжо нельга купацца, таму што прыйдзе Ілля, наробіць гнілля. Будуць скураныя ўсякія хваробы, можна прастудзіцца, а вось ад Міколы можна было купацца. Усе календарныя святы, яны раней былі вехамі. У мяне яшчэ ёсць кніжка «Святочны календар» у аповедах беларусаў. Так там з аналізу гэтых вялікага матэрыяла вынікае, што свята ў нас пра святасць якраз, но не пра весялосць, не пра гулянняў, а ў першую чаргу гэта забароны, это ўшанаванне свята, што не працаваць, і забароны тое нельга, гэта нельга, на тое свята тое можна, тое нельга рабіць. І вось, ну, у дадзеным выпадку Мікола таксама гэта веха. І для земляробаў, і для дзяцей, бачыце, можна купацца, і для пастухоў таксама такая веха у народным календары, у гэтым цыкле сельскагаспадарчай працы і жывёлагадоўчай працы. Ну, зараз, канешне, традыцыі мяняюцца, штосьці адыходзіць, з'яўляюцца новыя. Ну, найперш, это звязаныя з земляробствам, жывёлагадоўляй, традыцыі і звычаі знікаюць, але застаецца ўстойлівым, ён і раней фіксаваўся, віншаваць мужчын, якія носяць імя Мікалай, з імянінамі ў гэты дзень. Гэта і сярод беларусаў праваслаўных і беларусаў католікаў вельмі распаўсюджаны звычай азначаць імяніны ў гэты дзень мужчыны і хлопцаў, якія носяць гэтае імя. У нас часта пытаюцца у заходніх краінах на Мікалая, там дзецям падарункі, як у нас, ну, на Новы год, напрыклад, дзецям дарыць. У нас такога, да, на зімняга Міколу у нас такога звычая не было. Ну,
прынамсі ў вясковай традыцыйнай культуры, але апошнія гады ў многіх сем'ях гаражан гэта назіраецца, таму што, як і ўсе святы, і святы Мікола гэта уключаюцца ў той працэс камерцыяналізацыі, глобалізацыі і пранікаюць традыцыі і звычаі іншых культур, як да нас, як і нашы, таксама становяцца вядомы там і прадстаўнікам іншых народаў і нацый. Вось так. Асаблівае месца ў культуры ўсходніх раёнаў нашых, гэта Гомельшчына, Магілёўшчына, займае шанаванне святога Міколы пасродкам такога рэлігійна-грамадскага свята, якое называецца свяча або свяча-ікона. Сутнасць яго ў чым? Што ці на вясновы дзень Міколы, ці часцей на зімовы гэта здараецца. Зімою прадстаўнікі вясковай супольнасці вырабляюць такую вялікую свечку. Ставяць яе ў посуд з зернем, могуць у многіх вёсках упрыгожваюць гэту свечку. Яна мае антрапаморфны, это часцей да Варвары, да Міколы, проста вялікая свечка і з іконай, з абразом Міколы пераносіць, ён захоўваецца цэлы год, гэты комплекс у каго-нибудь у сям'і, і пераносіць да іншага гаспадара. І гэты Мікола лічыцца апекуном гэтай вёскі, гэтай супольнасці ўсіх жыхароў, якія тут жывуць. Шмат там такіх мікраабрадаў, бо звычаў пры пераносе, там трэба хлебам абменьвацца, дарогу ўсцілаць саломай ад хаты, дзе ён быў, у хату, дзе ён будзе. І ўжо перанясуць у новую хату, і ён будзе там цэлы наступны год захоўвацца там. І тады ладзіць у складчыну невялікае застолле. У той хаце, дзе быў ён раней, і у той, куды перанеслі гаспадары. Калі, напрыклад, пераносіць яго па вуліцы, это можа быць не суседнія хаты, а куды-то далей, то таксама ў многіх вёсках могуць пралазіць пад ікону, калі ўго баліць спіна, або з малітвай там прасіць здароўя, ці там для дзяцей. Пад ікону яны нахіляюцца і праходзяць пад іконай, і такім чынам просяць сабе здароўя і сваім блізкім. У асноўным гэта на Магілёўшчыне і Гомельшчыне, і да гэтага часу у жывым бытаванні гэты абрад захоўваецца. Я шмат разоў назірала гэты абрад у жывым бытаванні, і нават такі фільм, гэта да зімовага Міколы, калі-то ў свой час Мікола зімовы ў Чачэрскім раёне Гомельскай вобласці, ёсць такі фільм нават. Вось якраз пра перанос абраза гэтай свячы, выраб, там усе этапы, выраб гэтай свячы, асвячэнне яе. У царкву яны перадаюць, калі, напрыклад, ужо ў вёсцы няма каму браць гэтую свячу. А так ён захоўваецца, гэта ікона, гэтая свяча, гэты ўвесь комплекс, які называецца свяча-ікона, у гэтай вёсцы і пераносіцца ад аднаго гаспадара да другой ці гаспадыні. І яшчэ там шмат абмежаванняў, што там людзі з дрэннай рэпутацыяй, як у гэтай вёсцы, яны не маюць права ўзяць гэтую ікону, таму што толькі людзі такія дастойныя, што называецца, годныя, могуць узяць гэты абраз на захаванне.